Пахвалён Ісус Хрыстус, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, шаноўныя тэлегледачы. Сёння паразмаўляем о Евангелі паводле святога Мацвея. Касцёльная традыцыя першае кананічнае Евангелі прыпісвае Мацвею, па-габрэйску Матанаях, дар Бога, аднаму з 12 апосталаў. Мацвей быў мытнікам у Кафарнауме, зборшчыкам падаткаў. На гасціну да яго прыйшоў Хрыстус, чым выклікаў незадавальненне фарысеяў. Мацвея атаясамліваюць з мытнікам Левіем, сынам Алфея. Паводле сведчання айцоў касцёла, пасля унібаўшэсця Ісуса апостал Мацвей на працягу 15 гадоў абвяшчаў Евангелія спачатку ў Єрусалиме, а затым у Персіі, Ефіопіі і Македоніі. Як сведчыць папій у другім стагоддзі, Мацвей запісваў словы пана па-габрэйску. Хутчэй за ўсё маецца тут на ўвазе арамейская мова. Лічыцца, што Евангелія ўзнікла на тэрыторыі сучаснай Сірыі, тады Антыёхія, дзе жыло шмат габрэяў і было прызначана для іх. Немагчыма дакладна акрэсліць час паўстання Евангелія. На падставе змешчанай у ёй палемікі з фарысейскім юдаізмам можна сказаць, што адбылося гэта паміж 85 і 90 годамі нашага стагоддзя. Арамейскі тэкст Евангелія загінуў бясследна. Не ведалі яго ўжо хрысціянскія аўтары нават другога стагоддзя. Захаваўся толькі грэцкі пераклад Евангелія, здзейснены невядомым перакладчыкам. Грэцкі тэкст з'яўляецца пэўным апрацаваннем арамейскага тэксту Евангелія, перафразай з захаваннем шматлікіх семіцкіх словаў і словаўзлучэнняў, напрыклад, ракка, мамона, гасанна, звязаць і развязаць. Евангелія паводле Мацвея з'яўляецца як бы хрысціянскім пяцікніжжам, змяшчае 5 вялікіх прамоў Ісуса: новага заканадаўцы Божага народа і новага Майсея, казанне на гары, місійную прамову, збор прыпавесцяў пра Божае валадарства, прамову да вучняў, эсхаталагічную прамову. З самага пачатку Мацвей паказвае, што Ісус – гэта Хрыстус, Месія, сын Давіда, таксама сын самога Бога. Евангеліст хоча абгрунтаваць тое, што ў Ісусе споўніліся абяцанні і прадказанні старога запавету. Моцна падкрэслівае месіянскую годнасць Ісуса, з якой цесна злучаны тытул «Сын Давіда». Тытул «Сын Божы» падкрэслівае Божую натуру Ісуса. У тытуле «Сын чалавечы» змешчана праўда, што Ісус з'яўляецца кімсьці большым за звычайнага чалавека, і ніводзін зямны кароль не можа параўнацца з ім. Гэты тытул лучыць Ісуса з терпячым слугою пана. Мука Хрыста, паводле Мацвея, паказала Ісуса перадусім у яго каралеўскай годнасці і годнасці Божага сына. Ісус вызнае перад Пілатам, што з'яўляецца каралём. За гэта і быў асуджаны на смерць. Сведчаннем Мацвея, што Ісус кароль, з'яўляецца надпіс на крыжы. Уваскрослы Ісус мае усялякую ўладу на небе і на зямлі, і на моцы гэтай улады загадвае апосталам навучаць і хрысціць усе народы. Евангеліст падкрэслівае таксама тое, што асаблівую ролю ў калегіі 12 і ў касцёле Ісус даручыў Сымону Пятру. Таму прыводзіць 3 прапушчаныя ў іншых Евангеліях падзеі, якія пацвярджаюць выключную ролю Пятра ў супольнасці апосталаў. Пётр
ідзе па вадзе. Абяцанне Пятру першынства і тое, што Сымон плаціць падатак на святыню за сябе і за Езуса. Хрыстус, называючы яго Пятром, гэта значыць скалой, зрабіў яго сваім настаўнікам і ўстанавіў фундаментам касцёла. Евангелле паводле Мацвея абвяшчае, што ў Езусе, Сыне Божым, наблізілася эсхаталагічнае пазнанне Бога, які да канца свету будзе прабываць разам са сваім народам, касцёлам. Евангелле заклікае чытача і слухача заўважыць выключную прысутнасць Бога ў Езусе і стаць яго вучнем. Чалавек, будучы дзіцём Божым, жыве ў атмасферы яго эсхаталагічнага валадарства і таму з'яўляецца ўдзельнікам місіі, дзякуючы якой людзі павінны адкрыць Бога ў Езусе і стаць яго вучнямі. У іканаграфіі сімвалам евангеліста Мацвея з'яўляецца чалавек у выглядзе анёла, бо распачынае ён сваё евангелле разбудаваным апісаннем нараджэння нашага Збаўцы і падае яго дакладны радавод, падкрэсліваючы гэтым, што дзеля нашага збаўлення Хрыстус стаўся чалавекам. На адным з мармуровых блокаў, знойдзеных у Лідыі, ёсць цікавы надпіс, які датычыць Езуса Хрыста. Як чалавек цярпеў, як леў перамог, як арол узляцеў, як вол быў забіты на ахвяру. Умілаваныя Хрысціпану, браты і сёстры, жадаю добрага чытання Святога Евангелія ад Мацвея.